Пачынаем выданне з традыцыйнага агляду галоўных навінаў тыдня. IT-краіна вырашыла стаць яшчэ і марскою дзяржавою. Беларускі шлях да мора, увага, пачнецца ў вёсцы з насельніцтвам 60 чалавек. Тут плануецца будаўніцтва порту, праз які нафтапрадукты з мазырскага НПЗ і лес няспыннаю плынню пацякуць у Чорнае мора. Мясцовыя рыбакі пакуль у шоку і не вераць, што гэта магчыма. 30 лет ніхто не глядзеў за Днепром. Глубін няма, все замуліла, пяском забіла. Дапамагаць беларусам у гэтым амбітным праекце будуць украінскія і турэцкія кампаніі. Выхад да мора будзе каштаваць не так і шмат – $50 мільёнаў. 42 з іх пойдуць на 2 караблі Днепромакс і 3 буксавальныя баржы. Турэцкія інвестары ўжо пабывалі ў ніжніх жарах і настаўленыя сур'ёзна. Інвестыцыйны праект на разглядзе ў Міністэрстве транспарту, а гомельскі аблвыканкам нават зарэгістраваў адкрытае акцыянернае таварыства «Белпорт Ніжнія жары». На жаль, некаторым мясцовым жыхарам давядзецца пакласці на алтар марскога статусу Беларусі свае гароды, на месцы якіх плануюць пабудаваць міжнародны порт. Калі ж завершыцца будаўніцтва, пакуль невядома. Не знаю. Я знаю, что я не дожил. Як і невядома, калі ўжо мы перастанем браць крэдыты, каб сплаціць крэдыты, каб узяць новыя крэдыты. У 2019-м беларусы маюць аддаць даўгоў на $3 мільярды 600 мільёнаў. Грошай традыцыйна не хапае. І даводзіцца клянчыць чарговыя крэдыты. Пакуль атрымліваецца. У наступным годзе Расія паабяцала даць Беларусі $1 мільярд на гэтак званае рэфінансаванне запазычанасці, або, прасцей кажучы, новы крэдыт, каб сплаціць частку старога. Тое самае было і летась. У 2017-м беларускі ўрад з горам папалам выпрасіў у расейцаў $700 мільёнаў. Улічваючы памер замежнага доўгу Беларусі, амаль $16,5 мільярдаў, няма гэтаму канца і краю. Ад фінансавага шапіто пераходзім да міліцэйскага. Аказваецца, што ў Беларусі дзяцей біць можна, а помнікі не. Прэс-служба МУЗ пахвалілася на сваім ютуб-канале вынікам гераічнай працы сталічнага міліцыянта Геннадзя Кашалюка. Ён злавіў падлетка, які даў аплявуху помніку царскага паліцыянта. На маладзёна склалі пратакол і змусілі папрасіць у помніка прабачэння. Я искренне раскаиваюсь за то, что причинил вред этому памятнику сотрудникам милиции, потому что у этого памятника своя история, и я мог как-то своим поступком ее загрязнить. Гэтыя шчырыя словы адкрылі сапраўдны партал пакаянняў перад помнікамі ў сацыяльных сетках. Пробачьте мне, чекисты Могилева. Хочу попросить прощения у дорогого бобра, что нагло лезла до яго обниматься. Грязно приставал к девушке. Выбачаюся перед Фёдором Михайловичем Достоевским за харассмент, тым больш з боку непаўнагадовай. Извиняюсь перед памятником бобру за то, что в порыве чувств и жажде денег вначале тер его во всех местах, а потом чуть не удушил. Каб канчаткова ўпэўніцца, што ў гэтай гісторыі нешта не так, наша здымачная група запыталася ў менчукоў, ці магчыма ўвогуле пакрыўдзіць помнік, якому манументу яны б з задавальненнем далі аплявуху. Каждый день помник крылья птушки. Конечно, нет, это вообще полный бред, мне кажется. Что-то еще? Мне кажется, этим все сказано. Думаю, что вряд ли. Память можно обидеть. Это памятник, он неодушевленный. Предмет просто каменная плита. Я нават людей не вельмі хочу крыўдзіць. Я вельмі мірны чалавек, таму помнікі таксама не захацеў бы крыўдзіць. Помнік гарадавому рэгулярна трапляе ў цэнтр увагі. Побач з ім ладзілі акцыю сталічныя актывісты ЛГБТ, анархіст Вячаслав Касінераў павесіў яму на шыю пятлю, менскі бяздомнік Антон павесіў на яго ланцужок, а сабака аднаго сталічнага жыхара памеціла помнік на вачах міліцыянтаў. Пазбегнуць пакарання, дарэчы, удалося толькі ўладальніку сабакі. Юрась Высоцкі, Белсат. Прыстыдзіў мяне нехта увогуле, таму што мне таксама сорамна перад помнікам. Я 7 лістапада хадзіў да помніка Леніна і не прынёс кветкі, і пагэтаму я выбачаюся перад гэтым помнікам. Але міліцыянты ўсё ж такі больш горшыя ў сваіх учынках, бо яны прабілі чарговае дно, як мне падаецца. Я думаў, не будзе нічога больш абсурдальнейшага, чымся забарона фатаграфаваць, якую яны прапанавалі людзей на вуліцах. Але не, вось, выбачыцца перад помнікам,
Прычым акцэнтуюць, што хлопец прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці. Між іншага, 88% беларусаў прыцягваліся калісьці да адміністрацыйнай адказнасці. Не ведаю, ці гэта міліцыя так добра працуе, ці... Запомнікі ці не запомнікі? Не, увогуле. Ці гэта міліцыя так добра працуе, ці нашыя грамадзяне шмат парушаюць? 88%. Ну, канешне, гэта міліцыя так добра працуе, но гэта увогуле не пытанне. А цябе, Сергей, таксама прыцягвалі? 88% ўсё ж такі. Мяне прыцягвалі за вушы. За вушы. Ну добра, але ў гэтай яшчэ шмат пытанняў застаецца. Чаму б яны не выбачыліся перад тым педыятрам, якога яны выбілі дзверы, паклалі ў падлогу, потым нават не выбачыліся? Магу я попросіць, каб перада мной выбачыліся, бо ператрус таксама зладзілі, нібыта я абражаў прэзідэнта. Але дзверы ў цябе выбілі? Не. На падлогу клалі? Не, а прагрэс ёсць, атрымліваецца. Ну вось, бачыш, калі пакладуць на падлогу, то і выбачацца будуць тады. Але хай усе выбачацца. Следчы камітэт за Белэлегіён, фрау А, БТ за фейкі, а Лукашенко проста выбачыцца і сыдзе. А ты перад БТ за тое, што краў іх відэо, выбачышся? Не, бо я не краў. Вось. Але ці міліцыя не задумвалася, што помнікі нацыянальным дзеячам, купалу, коласу ніхто не абражае такім чынам? Магчыма, іх такой думкі не ўзнікала, чаму? Вось. Але, між іншага, помнік у карове гэтакі няма. Хаця кіраўнік краіны жестачайша прасіў, бо вытворчасць малака ў Беларусі ў 2 разы перавышае ўнутраную патрэбу. Ну і мілка, яна ж такая. А 127 тысячаў на помнік сабраць не могуць. Неяк неахвотна збіраюць. І можна паспрабаваць зарабіць на, напрыклад, пацуках, як гэта зрабіў калісьці цяпер ужо экс-кіраўнік КДБ Беларусі. Аказваецца, грызуны могуць прыносіць прыбытак і не меншы, чым каровы ці свінні. Гісторыю поспеху распавядаем у аглядзе таго, пра што не казалі на гэтым тыдні дзяржаўныя тэлеканалы. Ад навукі спрытнеюць рукі, а вось зрок можа папсавацца. 3,5 месяцы ў аграгарадку Падлабення Гарадзенскага району дзеці вывучалі тэорыю музыкі пад святло тэлефонных ліхтарыкаў. Я считаю, что нет такого народа, как белорусский, который может в музыкальном искусстве быть на таком уровне. Нет его. І сапраўды, аналагічных выпадкаў у цывілізаваным свеце мы не знайшлі. Больш за тое, толькі ў Беларусі маглі звольніць настаўніцу, якая праліла святло на умовы, у якіх навучаюцца дзеці. Замест таго, каб развязаць праблему, чыноўнікі выклікалі жанчыну на гутарку, вынікам якой сталася звальненне на ўласнае жаданне. Толькі пасля шырокага грамадскага рэзанансу настаўніцу вярнулі на працу. Вінаватымі ж у сітуацыі ўлады назвалі спачатку ЖКГ, потым арандатара, а потым і педагогаў. Маўляў, тыя самі павінныя былі змяніць памяшканне. А я тут ни при чем, а я тут ни при чем, совсем я ни при чем, а я тут ни при чем. А вось завуча, якая прыніжала, абражала, шантажавала і запалохвала вучняў за тое, што яны не хочуць вступаць в БРСМ, нават не звольнілі. Пойдите в другие учебные заведения, попробуйте без членского билета так посидеть. А таму выйсці з БРСМу таксама не ўдасца. Вось реакцыя дэкана аднаго з менскіх універсітэтаў на жаданне студэнткі пакінуць арганізацыю. Какой-то курс? Ты что, 4-й курс? Не подумай меня. Закончишь спокойно и потом... Я должен подумать. Вы должны подумать? Да. А вось у новым будынку Вярхоўнага суда Беларусі ў потемку сядзець не атрымаецца. Адная толькі жырандоля каштавала бюджэту амаль $100 000. Фонтан з падсветкаю на ўваходзе 300 000, а мастацкія вырабы $830 000. Герб і гэты надпіс Вярхоўны суд Рэспублікі Беларусь абышліся дзяржаве прыкладна ў $112 000. Калі уявім, што палову гэта герб займае, то кожная літарка абыходзіцца прыкладна ў $2000. Калі вымяраць кошт новага будынку Вярхоўнага суда не ў доларах, а ў гомельскіх прыбіральнях, то атрымаецца не так і дорага, усяго каля 30 штук. Але ж ці дапамогуць віп-санвузлы, дарагія мармуровыя пліты і барэльеф з фемідаю паўплываць на якасць беларускай судовай сістэмы? У документах на тендер не паведамлялі. Здесь же серьезная эта организация получается, судебная. Так зачем здесь фонтан? Хорошо сделали. Если бы для людей так все было построено, это было бы нормально. А так... Круто, конечно, для нашей страны. Дарэчы, здаць круты будынак своечасова, то бок да 7 лістапада не паспелі. Вяршыць правасуддзе тут пачнуць не раней, як у жніўні наступнага года.
Па-багатаму жывуць і тыя, каго суд пакуль што можа толькі чакаць. Былы старшыня КДБ Сцяпан Сухаренко, які калісьці палохаў беларусаў дохлымі пацукамі, здае элітны катэдж у Драздах за $3,500 на месяц. Дарэчы, надзел пад будоўлю спецслужбіст атрымаў у падарунак. І было за што. Гэта падчас ягонай працы выявілі небяспечнага злачынцу, які хацеў атруціць водаправоды Менску дохлым пацуком. Убить ее и кинуть в ведро с водой. В течение 2 недель она там лежит, разлагается, вода получается отравленная. И влить ее в систему водоснабжения. Дарэчы, каб зарабіць на сярэдні дом у Драздах, звычайнаму беларусу давядзецца бесперапынна працаваць не менш за 100 гадоў. Калі ён, вядома, не ўваходзіць у лік тых, хто не можа дазволіць сабе мінімальнага набору тавараў і паслуг, бо колькасць гэтай групы людзей бесперапынна расце. Летась такім быў кожны 3-й жыхар нашай краіны. Тым часам новаўвядзенне. Улады новым законам хочуць канчаткова забараніць распаўсюд інфармацыі, якую яны лічаць экстрэмізмам, нацызмам, прапагандай і гэтак далей. Гісторыкі ўжо пачалі біць у званы, якія спецыялізуюцца на 20 стагоддзі, бо іх таксама могуць прыцягнуць, а прыцягнуць да адказнасці могуць і Александра Лукашэнку, бо ў нас любяць заднім чыслом правапрымяняць. Ён калісьці казаў, я нагадаю, нямецкі парадак фармаваўся стагоддзямі. Пры Гітлеры гэтае фармаванне дасягнула найвышэйшай кропкі. Нямецчына ўзнялася дзякуючы моцнай уладзе. Гэта тое, што адпавядае нашаму разуменню прэзідэнцкай рэспублікі і ролі ў ёй прэзідэнта. На фотаздымку, які мы тут бачым, гэта таксама адлюстроўвае хіба вось гэтае стаўленне да нямецкай улады. Наколькі аштрафаваць можна было Лукашэнку? Ну, трэба падумаць. Вось у нас на старонцы Белсату заўсёды ёсць такі лічыльнік штрафаў нашых. На дадзены момант $74 000 мы ўжо перакрочылі, вось хай бы вярнулі. Калі кажам пра кошты, то нельга не згадаць славутую гомельскую прыбіральню, якая каштавала, нагадаю, $1 мільён. На набярэжнай хочуць пабудаваць другі падземны туалет, і гэта сапраўды не жарт. Першы закрыты ўвесь час. Я быў у Гомлі і хацеў вельмі схадзіць у прыбіральню за $1 мільён. Прыйшлось шукаць, хадзіць вось там па гэтых жоўтых лісцях. Ёсць пісаючы мальчык у Бельгіі, вось можна статус пісаючага гораду. Так, пісаецца ад шчасця, што то прыбіральня за $1 мільён, тут яшчэ запалоў. Не пакрыў дзімгомельцаў тут, каля ласка. Спадзяюся, прабачце. Я ведаю, што Сергей звон. Вось, да, я з Гомля, і па гэтаму тут асцярожненька. А зараз пра горадню. У Расіі хутка могуць перастаць сажаць за рэпосты. Дэпутаты Дзярждумы РФ прынялі ў першым чытанні законапраект, які прадугледжвае скасаванне крымінальнай адказнасці за распальванне варожасці. Паволі і Беларусь пераймае досвед сваёй усходняй суседкі, але каб адмяніць нешта абсурднае, трэба спачатку як след гэта ўжыць. З падачы добрасумленнай міліцыі горадня выглядае сапраўднай сталіцай беларускага экстрэмізму. Чаму? Міхась Ільін. Больш за 600 рублёў штрафу за рэпост. Такую суму мусіць плаціць музыка і незалежны журналіст Алесь Дзянісаў за перадрук публікацыі ў садсетцы. Аналагічную адміністратыўную справу склалі і ў дачыненні анархіста Улада Серады. Як вынік, штраф больш за 360 рублёў. Яго абсурднасць практычна такая самая, як у мяне, бо атрымоўваецца так, што 2 відэа былі запущены раней, а да таго і яны былі пазней прызнаны экстрэміскімі. Паводле чутак, гарадзенская ДАІ з 1 снежня пачне штрафаваць кіроўцаў за летнюю гуму. Нават, калі на аўтамабілі ўжо стаіць зімовая. Улетку вы ж, напэўна, ездзілі на летняй гуме? Відавочнае парушэнне. Пераплюнуць калег у логіцы спрабуюць міліцыянты, што распачалі іншую справу за экстрэмізм у дачыненні антыфашыста Александра Гарбача. Яго будуць судзіць за публікацыю пэўных выяваў у садсетках. Усё б нічога, але антыфашыста вінаваціць у распаўсюдзе нацысцкай сімволікі. Одно – это схематический человечек на трафарете, выбрасывающий свастику в урну. А второе – это трафарет тоже широко распространенный. Нацисты, фашисты и прочая мразь. Следуйте за своим лидером, на котором изображение Гитлера, приставившего пистолет к себе в виску, и выстреливающего. И там где-то там на фоне мелькает свастика тоже еще. 340 рублёў штрафу атрымаў актывіст Анатоль Мышкевич за акцию солидарности со зниклыми у Беларуси. Я напомнил о вот этих таких ужасных преступлениях, пропало 4 человека. Меня по камерам нашли, и там через 5 или 6 дней милиция приехала ко мне домой с обыском. А вот тоже как раз в это время, там несколько было, 2 или 3 случая, когда люди ломали прямо в центре города, примерно в тех же местах, фонари.
урны, и, ну, насколько я знаю, их до сих пор никто не нашел. Гарадзенская міліцыя гэтай справай нагадала, што супраць злосных парушальнікаў дзейнічае аператыўна. Праўда, зразумець іх логіку, хто з'яўляецца злосным парушальнікам, а хто не, цяжка. І злосным парушальнікам таксама з'яўляецца перыядычна нехта, але сёння кажа, што прачынаецца ўжо ў халодным поце па начах, пагэтаму не краў відэа ў БТ, больш не будзеш гэтага рабіць. Не краў і не буду. І не будзе гэтага рабіць. Сцяпан